Делается все очень просто. Берется мазочек с любой поверхности, вставляется в прибор, и через пару секунд он нам покажет, есть ли там содержание наркотиков или взрывчатки. В данном случае no alarm, нету ничего. Вось такія дэтэктары наркатычных і выбуховых рэчываў сёння на ўзбраенні брэсцкіх мытнікаў абсалютна ў кожным пункце мытнага афармлення. Вот когда говорят, что на таможне нашли наркотики, там на каком-то посту, то в 50-70% с помощью приборов, ну и собачки работают. А это только помощники. Сучасныя сродкі дагляду транспарту, ідэнтыфікацыі тавараў, не гаворачы ўжо пра інспекцыйна-даглядныя комплексы. Сёння брэсцкая мытня аснашчана па апошняму слову тэхнікі. Ветэраны мытнай службы адзначаюць, у іх час такога не было. Але і тады, і зараз мытнікі пачэсна выконвалі ускладзеныя на іх задачы. Мы задерживали антиквариат, золотые изделия, бриллианты, ценные предметы старины искусства. То есть все находилось, сигареты, товар, не говоря уже о том, что нам необходимо каждый день находиться в постоянном напряжении, в постоянной собранности. И от собранности сотрудника зависела вся работа. Ветэран Георгій Казлоў ніколі не падлічваў, колькі кантрабанды затрымаў падчас сваіх звыш 40 гадоў службы, але сёння больш успамінае іншы бок работы. Было очень много приятных встреч и с политическими деятелями, и с военачальниками, космонавтами, спортсменами. Вот. Частенько встречались с Владимиром Высоцким. Брэсцкая мытня сёння — гэта 10 мытных пастоў і 25 функцыянальных аддзелаў. У зоне яе адказнасці 648 кіламетраў мяжы. У суткі афармляюцца больш за 1200 чыгуначных вагонаў, 1500 аўтапаяздоў, больш за 5000 легкавых аўтамабіляў. За мінулы год мяжу ў зоне дзеяння брэсцкай мытні перасяклі 8 мільёнаў чалавек. Эти цифры говорят за себя, но мы при этом готовы сегодня увеличить в том числе скорость прохождения. Все для этого сегодня делается. Мы минимизируем сегодня временные затраты с момента въезда в пункт пропуска до выезда, чтобы в том числе и минимизировать затраты субъектов хозяйствования на пересечение государственной границы. Віншуючы калектыў брэсцкай мытні з юбілеем, старшыня дзяржаўнага мытнага камітэта Юрый Сянько адзначыў: у перааснашчэнне мытнай службы толькі за апошнія 2 гады укладзена каля 15 мільёнаў долараў. Робіцца ўсё, каб перасячэнне мяжы было максімальна хуткім і камфортным. Мы, Республика Беларусь, транзитная страна. Нам необходимо оформлять всех желающих, которые с добрыми намерениями приезжают в нашу страну, с добрыми намерениями едут в соседние страны. И пассажиры не должны чувствовать вообще никаких сложностей с точки зрения пересечения границы. И мы стараемся это делать. З юбілеем калектыў брэсцкай мытні таксама павіншавалі памочнік прэзідэнта, інспектар па брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч, кіраўніцтва абласнога і гарадскога выканаўчых камітэтаў. Падчас урачыстага мерапрыемства за добрасумленную службу былі заахвочаны больш за 40 мытнікаў, сямёра з іх дзяржаўнымі ўзнагародамі. На рубежах родной страны держать границу зорко нужно, всегда надежно на посту стоит таможенная служба. Людміла Салзна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».